Ведаеце, якая таямніца хаваецца проста ў цэнтры Мінска? Кажуць, на Ямізе дагэтуль можна сустрэць русалак. З давніх часоў мінчукі верылі, у Свіслачы жывуць русалкі. У месячныя ночы яны нібыта выходзілі на бераг, расчэсвалі доўгія валасы і ціхім смехам клікалі мінакоў да вады. Той, хто паддаваўся іх чараўніцтву, мог знікнуць без следу. Удзень гэта проста прыгожы кавалак горада, але варта прыйсці сюды ўвечары, калі горад сціхае. І тады гэта гісторыя ўжо не здаецца такой казкай. І сёння мясцовыя кажуць, калі ўвечары пачуеш смех каля Свіслачы, не азірайся. Можа, гэта проста вецер, а можа, гэта яны клічуць. Я паспрабавала знайсці хоць нешта незвычайнае. Пашукала, паглядзела, але русалку так і не сустрэла. Магчыма, час не той. І я не хлопец. Пасля такіх пошукаў гарадской містыкі хочацца крыху выдохнуць, і я прапаную змяніць настрой. Замест цёмнай вады – утульныя вуліцы. Замест легенд – жывы Мінск, у якім таямніцы хаваюцца ўжо ў дэталях. Камсамольская. Тут няма машын, толькі пешаходы, кавярні, размовы і той самы настрой, калі хочацца ісці утульна і ўсё разглядаць. Камсамольская – гэта вуліца, дзе Мінск паказвае сябе больш лёгкім, сучасным і амаль еўрапейскім. Тут утульна, фотагенічна і вельмі проста забыцца, што ты ў цэнтры вялікага горада. А вось чырвоны дворык, зусім іншы настрой. Цёплыя агні, чырвоная цэгла, творчы дух і адчуванне, што тут горад становіцца больш утульным. Сюды прыходзяць не спяшаючыся, каб сустрэцца, пагаварыць, зрабіць некалькі кадраў, паслухаць горад і можа знайсці ўжо не містычную, а сваю уласную маленькую таямніцу. Мінск умее быць розным. У адным месцы ён шэпча старадаўнія легенды пра русалак, у другім простыя гарадскія радасці, якія застаюцца ў памяці надоўга. Так што, калі хочацца адкрыць Мінск з новага боку, пачніце з Нямегі, а потым проста ідзіце далей. З вами была рубрика «Пойдзем» з Карынай Ерафеевай. До сустрэчы ў наступным выпуску.